Я ўсё шукаю матчыну магілу і не магу знайсці пасля вайны, дзе бэз буяў і крыж стаяў пахілы, сівыя адцвітаюць палыны. На могільніку бомбавыя ямы, на соснах абламаныя сукі. Крышылі іх і юнкерсы, і рамы, і ў чорных павуках штурмавікі. Цяпер спакой і ціша на пагосце. У добрую асеннюю пару прыходжу я сюды, нібыта ў госці, і да змяркання з маці гавару. Яна ў памяці маёй жыве заўсёды. Яна ў крыві, у сэрцы і ў душы. То жне, то сцеле лён у непагоду, то месіць хлеб на досвітку ў дзяжы, то абувае лапці на ўзмешку, то ціхенька уздыхае па начах. І радасці, і гора, і усмешку я пазнаю ў зажураных вачах. Яна мяне люляла і лячыла, збірала зёлкі, травы і кару. Яна мяне з маленства навучыла так гаварыць, як сёння гавару. Такой у памяці і асталася маці, калі ішла сцяжынкай за сяло, калі збірала збожжа да зярняці, каб кожная сцяблінка і ўзышло. Напэўна, у жыце, што шуміць сягодня і зіхаціць іскрынкамі расы, згінаюцца, калышуцца, гамоняць з яе зярнят жывыя каласы. Ты чуеш, маці, вось твае ўнукі. З маленства ім цябе не дастае. Здаецца мне, што ў іх такія рукі і валасы, і вочы, як твае. Тваім унукам свет увесь адкрыты. І сняцца ім сягодня нездарма далёкія блакітныя арбіты. Жыццё ідзе, жыццю канца няма.